Ведаеце, што зараз адбываецца? Найлепшы момант. Адмыслова створаны для таго, каб мы пражылі тое, што ў ім адбываецца, і адчулі яго. Прызнацца, я не заўсёды знаходжуся ў такім стане, каб цаніць кожны момант. Але сёння распавяду вам гісторыю пра тое, як аднойчы я апынулася прыкаванай да ложка на вельмі доўгі перыяд. І тады я шмат што пераасэнсавала. Жыццё – гэта не гонка. І вам не трэба імкнуцца ўсё перарабіць, быць паўсюль адначасова, а спыніцца, аказваецца, яшчэ складаней, чым паспець усё. Я запрашаю нас разам навучыцца цаніць час і умець карыстацца ім. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінава, запрашаю вас выдыхнуць і запаволіцца на бліжэйшыя паўгадзінкі. Паспрабуйце нічым больш не займацца. Адкладзіце справы і пабудзьце ў нашай кампаніі. Вучымся жыць у моманце, лавіць цішыню, карыстацца часам і прымаць яго бонусы. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Я бываю вельмі маруднай, асабліва ў працы. Важныя справы заўсёды хочацца адкласці. Прывітанне, пракрастынацыя. Трэба дапісаць тэкст? О, прабачце, мне проста неабходна зараз перабраць шафу, перамыць фасады кухні, спячы пірог, перакусіць, гэта класіка. Яшчэ суперважныя справы звычайна з'яўляюцца перад выхадам з дому. Ёсць запасныя 5 хвілін? О, я яшчэ столькі паспею. А потым хоп, і ўжо моцна спазняюся. Чаму, калі патрэбны час, яго заўжды не хапае? Табе дапаможа матрыца Эйзенхауэра. Яна прапануе класіфікаваць задачы па 2 крытэрах – важнасці і тэрміновасці. Калі задача важная і тэрміновая, зрабі яе першай. Калі задача важная, але не тэрміновая, заплануй яе на пазнейшы час. Калі задача тэрміновая, але не вельмі важная, дэлегуй яе іншаму. А калі задача не з'яўляецца ні важнай, ні тэрміновай, проста забудзься пра яе. Дзякуй. Думаю, з такой класіфікацыяй у мяне істотна зменшыцца спраў. Часам мы нагружаем сябе тым, што сапраўды можна і не рабіць. Правільна, Таня. Важная частка планавання – пазбавіцца ад тлуму, які стварае мітусню, але бываюць моманты, калі колькасць задач такая, што ўзровень стрэсу зашкальвае. Мы сёння не будзем размаўляць пра тайм-менеджмент і суперплённасць, наадварот, паспрабуем скінуць з сябе цяжар і запаволіцца. Жыццё – гэта не гонка. Вам не трэба паспяваць перарабіць усе справы і быць паўсюль адначасова. А спыніцца, аказваецца, яшчэ складаней, чым паспець усё. Што б вы не рабілі, рабіце гэта асэнсавана. Напрыклад, калі вы мыеце посуд, звярніце ўвагу на дотык вады. Адчуйце рукамі паверхню талерак. Адсачыце свае тактыльныя адчуванні. Калі вы гуляеце, азірніцеся і паназірайце за пейзажам, гукамі і пахамі навокал. Ці адчуваеце вы тратуар праз абутак? Ці адчуваеце пах паветра? Ці заўважаеце, як вецер рухаецца скрозь валасы і ахінае скуру? Пазбягайце адначасовага выканання некалькіх задач. Паводле даследавання Стэнфардскага універсітэта ЗША, людзі, якія часта працуюць у рэжыме шматзадачнасці, насамрэч меней паспяховыя. Ваш мозг створаны для таго, каб рабіць адну справу за раз. Вызваліцеся ад інфармацыйнага і ўнутранага шуму. Адключайце на час месенджеры.
Адпішыце ад навязлівых суполак, якія дасылаюць абнаўленні часцей, чым раз на дзень. Падумайце, ці патрэбныя вам гэтыя суполкі. Ёсць такі лацінскі выраз «carpe diem» – «лаві момант». Карыстайся кожным днём. Фокусуйцеся на тым, што адбываецца менавіта цяпер. Спыняйце фантазіі пра будучыню і ўспаміны з мінулага. Жывіце у моманце. Дазволіць сабе не спяшацца – сапраўдная раскоша. І вы можаце зрабіць сабе такі дарагі падарунак. Практыкуйце самоту. Па магчымасці сыходзьце на шпацыр у адзіноце ці зачыніцеся ў пакоі. Усталюйце сувязь з сабой і сачыце за сваім дыханнем. Паступова вы навучыцеся рабіць гэта і ў перапоўненым памяшканні, і на люднай вуліцы. Зазірніце ўнутр сябе, не кантралюйце свой розум, проста сачыце за думкамі, якія бягуць нібыта без вашага удзелу. Так мозг супакоіцца, эмоцыі прыйдуць у парадак. 15 гадоў таму я трапіла ў аварыю і вымушаная была ляжаць у ложку некалькі месяцаў. Тады ў лякарні я назірала, як прывозяць людзей з рознымі траўмамі. Не ўсе гатовыя былі прыняць новы тэмп жыцця. Адна дзяўчынка паслізнулася на лесвіцы і атрымала ўшыб пазваночніка. Яна была вельмі актыўнай, увесь час некаму тэлефанавала, вырашала справы. Яна не хацела ўзяць вымушаную паўзу. Усё плакала: «Не магу ляжаць тут, склаўшы рукі, я павінна быць там». У мяне тады таксама, ведаеце, засталося шмат нявырашаных пытанняў за бальнічнымі сценамі. І неяк усё разрулілася. Зямля не перастала круціцца. 9 месяцаў я не магла хадзіць. Але была ўдзячная за магчымасць спыніцца, хоць і такім непрыемным спосабам. Напэўна, тады іншы на мяне не падзейнічаў бы. Прайшло 15 гадоў, і я падзабыла па шчырасці той урок. Зноў бягу, спяшаюся, падганяю іншых, хачу ўсё і адразу. Не ўмею чакаць, а важныя рэчы ў нашым жыцці не адбываюцца імгненна. Каб пазбавіцца ад дрэннай звычкі, трэба пратрымацца мінімум 21 дзень. Каб заслужыць давер, трэба шмат разоў даказаць гэта. Каб дараваць крыўду, трэба адысці ад яе. Каб перажыць гора, трэба прайсці розныя эмацыйныя стадыі. Каб вырас сад, патрэбны гады. Не ўсё залежыць ад нашых высілкаў. На многае патрэбна проста цярплівасць і чаканне. Пра мудрае стаўленне да часу пагаворым пасля музычнай паўзы. Сердце ваши жорсткими, наполняйте их любовью и молитвами. Наполняйте
гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Гэта перадача жанчыны надзеі і я, Тацяна Немчанінава. Сёння мы размаўляем пра мастацтва жыць у моманце і ўнутраную цішыню. Што на гэту тэму кажа Біблія? Гэтыя вершы вы дакладна чулі, нават калі не чыталі Слова Божае. У 3 раздзеле кнігі Эклезіяста напісана: «Для ўсяго ёсць свой тэрмін і час для кожнай рэчы пад небам. Час нараджацца і час паміраць. Час садзіць і час вырываць тое, што пасаджана. Час забіваць і час лікаваць. Час разбураць і час будаваць. Час плакаць і час смяяцца. Час галасіць і час танчыць. Час кідаць камяні і час збіраць камяні. Час абдымаць і час пазбягаць абдымкаў. Час шукаць і час губляць. Час захоўваць і час пакідаць. Час раздзіраць і час сшываць. Час маўчаць і час гаварыць. Час любіць і час ненавідзець. Час вайны і час міру». У Бога ўсё прадумана і спланавана. У старым запавеце паўтараецца: «Я дам вам дажджы ў патрэбны час, і зямля будзе даваць ураджай, і дрэвы палявыя дадуць плады свае». Дождж не ідзе проста так з неба, ён запланаваны Господам на канкрэтны момант. І ён не сам па сабе дождж, ён дождж, каб паліваць зямлю, каб яна давала ураджай. Памятаеце дзіцячую казку, як курачка пеўніка ратавала? Курачка звярнулася да каровы, каб змазаць маслам горла пеўніку, бо ён бобінкай падавіўся. А карове, каб даць малако на масла, трэба сена паесці, а сена касцы рыхтуюць, а ім падсілкавацца перад працай трэба. Так курачка хадзіла па розных інстанцыях, пакуль не напякла пірагоў касцам. І толькі пасля гэтага пайшлі-паехалі справы адна за адной. Бо ўсё ў жыцці ўзаемазвязана, прадумана Богам. Нічога не ёсць само па сабе. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. У Евангелі шмат разоў падкрэсліваецца, што ўсё мае надысці ў свой час. Збаўленне праз Ісуса Хрыста было спланавана. У першым пасланні Пятра чытаем: «Хрыста, як ягняці беззаганнага і неапаганенага, прадвызначанага яшчэ да стварэння свету, але з'яўленага ў апошнія часы дзеля вас». Уяўляеце, яшчэ не было ні вады, ні сушы, ніводнай жывой душы. Бог ужо перадвызначыў наша збаўленне і запланаваў паслаць Сына свайго ў чалавечым вобразе на зямлю. У пасланні да галатаў апостал Павел піша: «А калі прыйшла поўня часу, Бог паслаў Сына свайго, які быў з жанчыны і быў пад законам, каб адкупіць тых, якія пад законам, каб нам атрымаць усынаўленне». Калі прыйшла поўня часу, менавіта той момант, на які Бог запланаваў гэта. Уваходзячы ў Іерусалім, цяпер мы святкуем гэтую падзею як вербную нядзелю, Ісус сказаў: «Прыйшла гадзіна, каб быў праслаўлены Сын чалавечы». З гэтага моманту пачаўся яго крыжовы шлях на Галгофу, бо прыйшла гадзіна, спрадвеку вызначаная Богам. Калі раней вучні запрашалі Ісуса ў Юдэю на свята намётаў, ён не пайшоў і патлумачыў так: «Мой час яшчэ не прыйшоў, а для вас заўсёды час. Вы ідзіце на гэтае свята, а я яшчэ не пайду на гэтае свята, бо мой час яшчэ не споўніўся». Мне вельмі складана даваліся першыя дэкрэтныя адпачынкі. Заўсёды актыўная, дзейсная, я не магла сядзець дома, займацца не надта цікавымі справамі з чалавекам, з якім і пагаварыць-то няма пра што, і немагчыма. Я пакутвала ад такога ладу жыцця і клікала да Бога, каб даў мне быць эфектыўнай, служыць яму. І не разумела, чаму Господ не спяшаецца з адказам.
Я ж прасіла добрую справу. Аднойчы, даглядаючы маленькую дачку дома, я адкрыла першы псальм і абамлела. Я заўважыла там тое, чаго раней не бачыла. У ім быў адказ на маё пытанне. І будзе ён, як дрэва, пасаджанае пры цячэнні водаў, якое прыносіць плод свой у часе сваім, і лістота якога не вяне, і ўва ўсім, што ён робіць, ён поспех мае. Гэта параўнанне з жыццём праведніка, які слухае Бога і жыве ў яго за пазухай. Ува ўсім, што ён робіць, ён мае поспех. Лістота яго не вяне, корні дрэва амываюць воды, то бок яно заўсёды мае крыніцу напіцца. Ідэальныя умовы. Але нават у іх дрэва, то бок праведнік, які жыве па законе Божым, не пладаносіць круглы год. Яно прыносіць плод свой у часе сваім. Всё. З гэтага моманту мой дэкрэтны пачаў прыносіць мне радасць. Я супакоілася і зразумела, што мушу быць эфектыўнай зараз менавіта ў гэтым, у зрошчванні новага чалавека, а іншыя плады на Божай ніве я буду прыносіць у іншы, запланаваны для іх час. Быць жанчынай – дар Божы. Шмат што ў нашым жыцці патрабуе чакання. Дзеці растуць не за адзін дзень. Мой паўтарагадовы малыш зараз пачынае размаўляць. Гэта так дзіўна. Год таму ён яшчэ не ўмеў хадзіць, а сёння спрабуе паўтараць за мной словы. Прайшоў цэлы год. 365 дзён, падобных паміж сабой дзён, у якіх не было нейкіх выразных зменаў, але калі параўнаць малыша год таму і цяпер, гэта два розныя чалавекі. Колькі разоў ён мусіў пачуць нашу гаворку, каб зразумець, што азначае слова «лыжка», паказваць, як трубіць слон, ці смешна паўтараць маё «ай-яй-яй». Цэлы год ён маўчаў і слухаў. Столькі часу яму трэба, каб вымавіць сваё першае «мама». Мы б здзівіліся, калі б ён сказаў яго толькі нарадзіўшыся. Усяму свой час. Жанчыны надзеі. Час – наш ратаўнік і памочнік. Нельга патлумачыць раз'юшанаму чалавеку, што ён не мае рацыі. Патрэбна пачакаць, пакуль ён астыне і будзе ў стане ўспрымаць інфармацыю. Ад моцнай крыўды не ратуюць словы, ад яе дапамагае час. Пэўны час, за які сціхаюць эмоцыі і зацягваюцца раны. У Бібліі ёсць гісторыя пра двух братоў. Малодшы Якуб падмануў бацьку і атрымаў ад яго першым дабраславенне замест старэйшага брата Эзава. На той час першынства ў сям'і значыла вельмі шмат. І Эзаў так раззлаваўся, ажно хацеў забіць брата. Тады іх маці, Рэбека, падгаварыла Якуба ўцячы ў далёкую зямлю да ейнага брата, дзядзькі Лявана. Калі адыдзе гнеў на цябе ад брата твайго, і ён забудзецца, што ты ўчыніў яму, я пашлю і вазьму цябе адтуль. Так спланавала маці, каб не страціць адразу абодвух сыноў. Якуб жыў у Лявана вельмі шмат гадоў. Вяртаўся ён ужо з нажытым дабром, жонкамі, дзецьмі, вялікім статкам жывёлаў. Вяртаўся, але ўсё адно моцна баяўся брата. Перад сабой ён паслаў дарагія падарункі Эзаву, каб задобрыць яго. Але за гэты час Эзаў дараваў брату і больш не трымаў на яго зла. Час, менавіта час, спыніў гнеў і прынёс прымірэнне. Прыгадвайце гэтую гісторыю, калі моцна з некім пасварыцеся. І карыстайцеся мудрасцю Рэбекі. Лекі для душы. Церпячы не самыя лепшыя часы ў сваім жыцці, нам варта памятаць, што яны пройдуць. Лягчэй стане не сёння і не заўтра. Час перамяняе нас і ўсё вакол. Час вучыць цярплівасці. А гэта, ох, якая карысная штука. Дык скарыцеся пад уладную руку Божую, каб ён узвялічыў вас у свой час. З першага паслання Пятра. Скарыцца трэба цяпер, неадкладна, а узвялічыць ён потым, у свой час. Час вучыць нас давяраць, чакаць і верыць, што чаканні апраўдаюцца.
А робячы дабро, не будзем журыцца, бо ў свой час будзем жаць, калі не саслабеем. Калі надыдзе час узнагароды за наша дабро, мы не ведаем. Бог ведае, і ён так задумаў, каб мы не ведалі, каб заўсёды чакалі і былі гатовымі ў любы момант, каб мы дбалі пра сваю душу, клапаціліся пра чысціню свайго сэрца. Не потым, калі патрэбны час наблізіцца, а кожны дзень, бо ён можа надысці ўжо заўтра, а можа і праз дзесяткі гадоў. Дык чувайце, бо не ведаеце, у якую гадзіну Господ ваш прыйдзе. Мы не ведаем. І гэта ёсць Божым падарункам для нас. Кожны дзень рыхтавацца да доўгачаканай сустрэчы. Вы, якія не ведаеце, што будзе заўтра. Бо што такое жыццё вашае? Бо яно пара, якая з'яўляецца на малы час, а потым чэзне. Мы не ведаем пра заўтра для таго, каб жыць сёння. Не ўспамінамі, не планамі, а гэтым момантам. Бог усяму вызначае свой час. Мы пераканаліся. Вось яшчэ цытата з Эклезіяста. «Праведніка і бязбожніка будзе судзіць Бог, бо там ёсць час на кожную рэч і на кожную справу». Насычанае жыццё, інфармацыйны і візуальны шум замінаюць нашаму супакою. Нават злавіўшы цішыню, мы хутка вяртаемся ў звыклую мітусню. Яна сама вяртаецца да нас, не адпускае, засмоктвае. Але любая справа, не падуладная нам, падуладная Господу. Аддавайце яму і сваю штодзённую мітусню і жаданне перапыніць яе. Дарэчы, добры спосаб занурыцца ў спакой, дзе б вы не знаходзіліся, гэта малітва. Яна аддзяляе ад знешняга свету, накрывае вас асабістым калпаком цішыні. У Евангеллі ад Лукі 21:36 чытаем: «Дык чувайце, молячыся ува ўсякі час, каб вам быць вартымі уцячы ад усяго, што мае стацца, і стаць перад Сынам Чалавечым». Акурат тое, што нам цяпер трэба. Давайте памолімся. Дарагі Господ, мы прыходзім да Цябе як да крыніцы мудрасці і супакою, да таго, хто кіруе часам і ведае ўсё наперад. Дабраславі нас, Божа, прымірыцца ў чаканні, стаць больш цярплівымі і не жадаць імгненных вынікаў. Дай разуменне, што на многія рэчы патрэбна шмат часу, і для ўсяго ён свой. І тое, чаго мы моцна чакаем, здарыцца не тады, калі нам гэтага хочацца, а калі Ты гэта запланаваў. Навучы нас пакоры, Господзе. Навучы карыстацца часам на дабро, астываць у гневе і крыўдах, забывацца на кепскае. Дабраславі дзяўчат, якія даўно чакаюць у сваім жыцці нешта важнае і добрае. Пакажы ім, Божа, што Ты побач і таксама чакаеш. Калі хто стаміўся і зняверыўся, падмацуй, Господі, і дай цярплівасці. І прашу Цябе, дабраславі нас чуваць у чысціні і святасці і кожны дзень быць гатовымі да самага важнага чакання – сустрэчы з Табой, Божа. Амен. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы пераканаліся, што насамрэч час іграе нам на карысць. Калі мы нечага даўно чакаем і ніяк не атрымліваем, то мы проста не гатовыя да гэтага цяпер. Яно прыйдзе ў патрэбны момант. Паверце, той момант будзе найлепшым, бо яго выбраў той, хто разбіраецца ў часе лепш за нас. І не спрабуйце зазірнуць наперад. Жывіце цяпер. Гэты момант не паставіш на паўзу і не пераматаеш потым назад. Творца сусвету падарыў гэта імгненне вам. Дык карыстайцеся напоўніцу. Пражывіце асэнсавана. Думайце пра тое, што робіце. Няхай у вашым жыцці стане менш машынальнага. Збірайце моманты, даражыце імі. Кожнае імгненне непаўторнае і набліжае нас да вечнасці. Пра гэта верш Рыгора Барадуліна «Пакуль жывеш, развітвайся з жыццём». Пакуль жывеш, развітвайся з жыццём, штогодна, штогадзінна, штохвілінна. Твой кожны дзень забраны забыццём. Лічы сваім найбольшым адкрыццём
Ты з дрэва часу, кволая галіна. Штодня вядзі з самім сабою бой, каб клопаты цябе не пахавалі. Жыві надзеяй, мараю слабой, што свет трымаецца адным табой, зракі ўсё забыцця намерам хвалі. Старайся не ў дзяльбе, а ў маладзьбе, каб вымалаціць з цемрачы прамення. Ляж з моршчынкай ва ўсмешцы на ялбе, каб недзе ўспомніла жыццё цябе у незваротнай вечнасці імгнення. Скарбонка. Час мае сілу. І разуменне гэтага ваша каштоўнасць. Карыстайцеся ёю, дарагія дзяўчаткі. А я, Тацяна Немчанінава, маю час развітацца з вамі і перажыць у гэты момант лёгкі сум. Мне з вамі добра, але мы яшчэ сустрэнемся. Чакаю вашыя думкі і гісторыі ў тэлеграм-канале «Жанчыны надзеі» ці на адрас рэдакцыі. Трансусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224 020, горад Брэст 20. Смакуйце гэта імгнення. Бог стварыў яго непаўторным. Щасливий день, щасливий